Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі Сергей Нігерэвіч. Добрый вечар. Саўгаскамбінат «Зара» – гэта маяк, на які неабходна трымаць курс. Такімі словамі ахарактарызаваў вынікі работы гэтага сельгазпрадпрыемства прэзідэнт Беларусі падчас сённяшняга візіту ў Мазырскі раён. Апрача таго, Александр Лукашенко азнаёміўся з інфраструктурай аграгарадка Рудня. Па словах кіраўніка дзяржавы, на працягу гэтай пяцігодкі да такога ўзроўню неабходна давесці ўсе аграгарадкі Беларусі. Сегодня сельгазкомбинат «Зара» сярод лепшых сельгазпрадпрыемстваў краіны. Толькі за два першыя месяца гэтага года тут атрыманы чысты прыбытак у 16 мільярдаў рублёў. Асноўны накірунак свінагадоўля. Увогуле зараз у Беларусі ім займаецца каля 600 арганізацый, але мазыряне яўна ў ліку перадавых. Тут створана вытворчасць, у аснове якой сучасныя рэсурсазберагаючыя тэхналогіі. Не ў апошнюю чаргу, дзякуючы гэтаму прадпрыемству, рэнтабельнасць продажу свініны на Гомельшчыне амаль на трэці вышэй, чым у іншых абласцях. Падчас наведвання сельгазкомбіната «Зара» Александр Лукашенко отзначае, что мясцовый опыт необходимо обовязково распаўсюджваць на іншыя регионы. Есть маяк, под который надо подвести все другие хозяйства. Железно, если мы это не сделаем, мы будем постоянно ходить друг за другом и кричать, что у нас нет денег, у нас нет рентабельности, у нас нет зарплаты. Руководитель, кадры, все, они все решают. Сельгазкомбінат «Зара» прадпрыемства шматпрофільнае, што дазваляе упэўнена трымацца на рынку, хоць развіццё вытворчасці не самамэта. Галоўная задача – павышэнне ўзроўню жыцця насельніцтва праз адпаведныя умовы працы, добрую зарплату і развітую сацыяльную інфраструктуру населеных пунктаў. Аграгарадок Рудня, у якім сёння пражывае значная частка работнікаў сельгазпрадпрыемства, без перабольшвання можна лічыць узорным. Некалькі аб'ектаў гандлю, музычная школа, палац культуры, бібліятэка, амбулаторыя. Тут ёсць усё для нармальнага жыцця. Александр Лукашенко лічыць, што на працягу гэтай пяцігодкі да такога ўзроўню неабходна давесці ўсе аграгарадкі Беларусі. Пры гэтым спадзявацца перш за ўсё неабходна на свае сілы і сродкі, якія трэба зарабіць. Гэта рэальна, тым больш, што ў такіх аграгарадках застаецца моладзь. У мясцовай школе зараз каля 150 навучэнцаў, але з улікам устойлівага развіцця вёскі тут гатовы прыняць да 400 чалавек. Александр Лукашенко цікавіцца арганізацыяй вучэбна-выхаваўчай работы і аснашчэннем установы. Асаблівая ўвага трэніровачнаму працэсу юных футбалістаў. У руднянскай школе незвычайны для сельскай мясцовасці стадыён са штучным пакрыццём. Праводзіць заняткі на ім можна на працягу усяго года. Если периодически проводить элементарную уборку и полив осуществлять, когда температура очень высокая летом, то он прослужит минимум 50 лет. В принципе, это рентабельно, потому что изначально говорят, что цена очень высокая, но впоследствии он себя, в принципе, окупает. Визит Александра Лукашенко завершается приемной подеей. Ад імя президента Беларуси Руднянская средняя школа атрымлівае некалькі комплектов футбольной амуниции. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель», Мазырскі район. Вытворчае аб'яднанне «Беларуснафта» і Міністэрства энергетыкі Рэспублікі Саюз М'янма выказалі гатоўнасць да рэалізацыі сумесных праектаў у нафтагазавай сферы. Пацверджаннем таму стала падпісанне ў Гомелі афіцыйнага пратаколу аб супрацоўніцтве. Па ўмовах дакумента кампанія «Беларуснафта» атрымала магчымасць у перспектыве працаваць на тэрыторыі М'янмы. Па запасах нафты і газу гэтая краіна займае адно з вядучых месцаў на азіяцкім кантыненце. Мы ў сваю чаргу займаемся сучаснымі тэхналогіямі, машынабудаваннем і маем дастатковы кадравы рэзерв для аказання паслуг за мяжой у нафтагазавай сферы. У якасці перавагі кампанія «Беларуснафта» мае вопыт у здабычы нафты не толькі на новых радовішчах, але і на позніх стадыях распрацоўкі. Гэтая тэма для М'янмы бясспрэчна актуальная. Страна очень конкурентная в этом отношении. Там работают ведущие китайские компании уже, компании Индии и компании Таиланда, а также ряд европейских компаний. Поэтому нам придется участвовать в конкурентной борьбе с этими компаниями. И мы считаем, что на сегодняшний день мы имеем достаточный потенциал, чтобы выдержать эту конкуренцию. Штотыдзень ва ўсіх вышэйшых навучальных установах Гомельшчыны Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі праводзіць акцыю «Лета-2012». Нягледзячы на тое, што падобныя мерапрыемствы праходзяць ужо на працягу 2 месяцаў, чэргі жадаючых папрацаваць на канікулах не памяншаюцца і сёння. Відэаролікі, буклеты, фотаздымкі, адлюстраванне працоўных семестраў мінулых гадоў. Навокал адразу 4 студэнты запаўняюць анкеты, а за імі чарга зацікаўленых атрымаць адказы на свае пытанні. Фарміраванне студэнцкіх атрадаў на лета 2012 ідзе поўным ходам. Будаўнічыя, педагагічныя, сервісныя, сельскагаспадарчыя і экалагічныя, а таксама добраахвотніцкія і валанцёрскія атрады. Выбар прадастаўлены дастаткова шырокі. Тое ж самае датычыцца і геаграфіі працаўладкавання.
Дарэчы, некаторыя опытныя бойцы студатрадаў змаглі сумясціць прыемнае з карысным. В прошлом году я был в составе строительного отряда имени Петруковича, который работал на территории Российской Федерации. Мы строили новую железную дорогу. Там мы научились профессионально выполнять такие работы, с которыми раньше были знакомы только в теории. Были еще такие моменты, как озеро Байкал. Я всегда мечтал его увидеть. Ребята, которые поработали в студенческом отряде, как правило, остаются довольны вот этим процессом, потому что им нравится общение, им нравится коллектив, им нравится то, что они не только зарабатывают деньги, но еще проводят вместе время. Потому что студенческий отряд – это не только работа, это еще и совместный отдых. Тым часам для будучых абітурыентаў пачалася гарачая пара. Да цэнтралізаванага тэсціравання засталося ўсяго 2 месяцы. З аднаго боку, час для падрыхтоўкі яшчэ ёсць. З іншага, яго так мала, што зрабіць няправільны выбар у сістэме падрыхтоўкі да іспытаў ніяк нельга. Як лепш і больш танна падрыхтавацца да ўступнай кампаніі, высвятлялі нашы карэспандэнты. При падрыхтоўцы да уступных выпрабаванняў у ВНУ можна абраць некалькі шляхоў: самастойнае навучанне, факультатыўныя заняткі ў школах, курсы пры вышэйшых навучальных установах і, нарэшце, паслугі рэпетытара. Акрамя першага, усе яны патрабуюць ад бацькоў выпускніка грашовых выдаткаў. Мотивированность ребенка к поступлению и его, наверное, усидчивость. Вот если есть наличие этих 2 факторов, то вам это обойдется очень дешево, можно сказать, бесплатно. Вот. К сожалению, у меня ребенок не усидчивый, и сам организовать свое, наверное, обучение, не очень получается у него, поэтому мы вынуждены прибегнуть к репетиторам. Паслугі рэпетытара на сённяшні дзень самы дарагі спосаб падрыхтоўкі да уступных іспытаў. Цэны вагаюцца ад 40 до 150 тысяч беларускіх рублёў за один занятак. Кошт будзе залежаць ад узроўня падрыхтоўкі вучня. Па статыстыцы, больш за палову абітурыентаў, якія паступалі ў ВНУ летась, карысталіся паслугамі рэпетытара. Падрыхтоўчыя курсы пры вышэйшых навучальных установах абыдуцца ад 80 до 150 тысяч беларускіх рублёў за один прадмет. Тут усё залежыць ад колькасці часу, што затрачваецца на навучанне. І, нарэшце, самы даступны спосаб падрыхтоўкі – дадатковыя заняткі ў школе. Достаточно серьезную подготовку все-таки дают факультативы в школе, потому что проводят эти факультативы учителя, они знают своих учеников, знают их проблемы, знают их пробелы. Акрамя гэтага, грошы запатрабуюцца непасрэдна на цэнтралізаванае тэсціраванне, якое праходзяць усе выпускнікі школ. Сёння рэгістрацыйны ўзнос складае 10 тысяч рублёў за один прадмет. Па жаданні выпускнік можа прайсці працэдуру рэпетыцыйнага тэсціравання. Яе вартасць 30 тысяч беларускіх рублёў за кожную дысцыпліну. Мікалай Кальсін, Алексей Каверын, Сергей Лукашук, тэлерадыёкампанія «Гомель». Сёння сусветны дзень авіяцыі і касманаўтыкі. Гомельская вобласць мае да гэтага свята непасрэднае дачыненне. Нашы землякі займаліся пытаннямі касмічнай сувязі, стваралі штучныя спадарожнікі і распрацоўвалі лунаходы. Політэхнічны музей у 30-й гомельскай сярэдняй школе ў Беларусі адзін у сваім родзе. Створаны яшчэ ў 80-х гадах мінулага стагоддзя, ён і зараз не страціў сваёй актуальнасці. Сярод яго экспанатаў кнігі з аўтографамі касманаўтаў, макет атамнага дырыжабля, дзеючыя мадэлі касмічнай лабараторыі і марсіянскага касмадрома. Прычым усё гэта мае самае непасрэднае дачыненне да сучасных рэалій. На базе музея праводзяцца урокі астраноміі і фізікі, знаёмяцца з сучаснымі методыкамі выкладання настаўнікі іншых навучальных устаноў. Тут же створено навуковое товариство «Мара». Наш музей является политехническим. Это творчество, фантазия детей, развитие способностей, которые мы выявляем у талантливых, одаренных деток. Начиная с 1 класса или с детского сада они приходят, интересуются, и мы замечаем этих детей, а потом привлекаем к сотрудничеству. Зараз экспозицию музея аднавілі, зрабіўшы некалькі стэндаў, прысвечаных у тым ліку міжнароднаму супрацоўніцтву Украіны ў асваенні космосу і беларускім касманаўтам. Дарэчы, у свой час у атрадзе касманаўтаў былі 2 прадстаўнікі Гомельшчыны. Ураджэнцы вобласці ўвогуле ўнеслі значны ўклад у рэалізацыю касмічнай праграмы. Выкладчык гомельскага гарадскога ліцэя Владзімір Ларыёнаў аб гэтым нават кнігу напісаў. Герой Савецкага Саюза Рыгор Дзенісенка, напрыклад, кіраваў саратаўскім аэраклубам, калі там вучыўся Юрый Гагарын. Ураджэнец Будакашалёўскага района Васіль Старавойтаў працаваў над стварэннем лунаходаў. Гамельчанін Анатоль Гарэлікаў мае самае непасрэднае дачыненне да штучных спадарожнікаў. У гомельскім раёне нарадзіўся Михаил Борисенко, які знаходзіўся ля вытокаў спачатку ракетнай, а потым і касмічнай тэхнікі. Это
Его радиосистемы стояли на всех первых советских ракетах-носителях, включая те, которые осуществили запуски первых искусственных спутников Земли, а также запуск космического корабля «Восток» с Юрием Алексеевичем Гагариным на борту. Олег Сенцюроў, Настасья Кучинская, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Напярэдадні светлага свята Вялікдня падарункам для вернікаў і ўсіх, хто жадае дакрануцца да сапраўдных хрысціянскіх святынь, стала выстава «Духоўная спадчына зямлі рускага златавуста» свяціцеля Кірылы Тураўскага. Экспазіцыя размешчана ў цэнтральнай частцы палаца Румянцавых і Паскевічаў. Яна прысвечана 20-годдзю адраджэння Тураўскай епархіі, заснаванай больш за 1000 гадоў таму і другой па старажытнасці ў Беларусі пасля Полацкай. Выстава ў Гомелі была арганізавана дзякуючы садзейнічанню і з благаславення епіскапа Тураўскага і Мазырскага Стэфана. У экспазіцыю увайшлі унікальныя па сваёй культурнай, мастацкай і гістарычнай каштоўнасці абразы, плашчаніцы, крыжы, кнігі 17-го, пачатку 20-го стагоддзяў, з фондаў царкоўна-археалагічнага кабінета Тураўскага епархіяльнага ўпраўлення і цэркваў Тураўскай епархіі. Вялікая частка з прадстаўленых святынь рэстаўрыраваныя і, нягледзячы на свой узрост, знаходзяцца ў ідэальным стане. Самыя аператыўныя навіны, інфармацыю аб праектах тэлерадыёкампаніі «Гомель», рэкламныя прапановы, кантакты і персаналіі. Гэтыя не толькі вы зможаце знайсці на нашым сайце ў інтэрнэце па адрасе www.tvrgomel.by. І на гэтым наш выпуск завершаны. У студыі працаваў Сергей Нігерэвіч. Да сустрэчы ў эфіры.